Швейцария плануе пашыраць гуманітарныя сувязі з Гомельскай вобласцю. Такое пажаданне прагучала сёння падчас візіту дэлегацыі гэтай краіны ў наш рэгіён. Асаблівая ўвага была нададзена тэме пераадолення наступстваў Чарнобыльскай катастрофы і аздараўлення дзяцей з пацярпелых рэгіёнаў. Дмітрый Котаў з падрабязнасцямі. Асацыяцыя дружбы Швейцарыя-Беларусь была створана з мэтай пашырэння сяброўскіх зносінаў паміж дзвюма краінамі. Пераважна размова ідзе аб гуманітарнай і культурнай сферах. Дарэчы, гэта першы візіт прадстаўнікоў асацыяцыі ў Гомельскую вобласць. Першапачаткова планавалася, што колькасць замежных гасцей будзе значна большая. Аднак з-за каронавірусу не змаглі прыехаць медыкі і фармацэўты. Тэма эпідэміялагічнай сітуацыі была закранута падчас сустрэчы са старшынёй аблвыканкама. Геннадзь Салавей расказаў аб рабоце прадпрыемства ў няпростых эканамічных умовах. Далей кіраўнік рэгіёна паведаміў аб развіцці пацярпелых ад Чарнобыльскай катастрофы тэрыторый і падтрымцы пражываючых там людзей. Менавіта гэтае пытанне галоўнае на парадку візіту швейцарскай дэлегацыі. Супрацоўніцтва дзвюх краін адлічвае два дзесяткі гадоў. Гэта тычыцца ў першую чаргу аздараўлення дзяцей. Задача членаў асацыяцыі дружбы Швейцарыя-Беларусь падчас візіту даведацца, ці застаецца актуальная дапамога праз 34 гады пасля аварыі на ЧАЭС. Работа вместе с детьми – это очень позитивно, потому что до сих пор еще видно, как дети становятся здоровее после посещения Швейцарии. И вы можете нам помочь найти ответы на эти вопросы, которые нам смогут смотивировать еще больше семей Швейцарии поднять, подключить, чтобы они принимали к себе белорусских детей. Праграма візіту даволі насычаная. У Гомелі члены швейцарскай дэлегацыі таксама наведалі рэспубліканскі навукова-практычны цэнтр радыяцыйнай медыцыны і экалогіі чалавека. За 18 гадоў свайго існавання ўстанова зарэкамендавала сабе самага лепшага боку як на прасторах Беларусі, так і суседніх краін. Высокапрафесійны калектыў і сучаснае тэхналагічнае абсталяванне дапамагаюць вырашаць самыя складаныя медыцынскія задачы. І тым прыемней для замежных гасцей даведацца, што іх краіна мае цесную сувязь з цэнтрам. У яго будаўніцтве прымала ўдзел праектная арганізацыя са Швейцарыі. Як адзначылі члены дэлегацыі, убачанае сапраўды ўражвае. Заўтра іх чакаюць новыя знаёмствы і новыя эмоцыі, што, безумоўна, дазволіць у будучым пашырыць супрацоўніцтва. І гэта тычыцца не толькі чарнобыльскай тэмы. Цель нашага сообщества – это не только Чернобыль, но тоже разные сферы. Он очень широкий тип, что мы хотим сделать. И мы привезем с собой, конечно, очень много воспоминаний и тоже впечатлений про Гомельскую область. И так как мы тоже хотим не только частные города, но чтобы все страны и все области Беларуси, все части работали вместе с Швейцарией. Візіт швейцарскай дэлегацыі працягнецца наведваннем Хойніцкага і Брагінскага раёнаў. Дмітрый Котаў, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».